13 сакавіка ў раённым цэнтры культуры адбылося ўрачыстае мерапрыемства «Галоўны закон краіны», прысвечанае Дню Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь. Напярэдадні вялікага свята людзі самых розных прафесій сабраліся ў актавым зале, каб разам адзначыць адно з самых галоўных свят нашай краіны. Урачыстасць пачалася з агульнага выканання дзяржаўнага гімна Рэспублікі Беларусь. Пасля да ўдзельнікаў і гасцей свята са словамі прывітання звярнуўся старшыня Смаргонскага раённага савета дэпутатаў Сергей Кудзенчук. Этот праздник всех, кто гордится своей страной, чтит ее историю, кто трудом и талантом вносит ежедневный вклад в процветание родной земли. Сегодня наша общая задача – хранить заложенные в ней ценности, бережно относиться к традициям и делать все возможное для развития и процветания родного края. Затым надышоў час лепшым вучням і актывістам Смаргоншчыны атрымаць найважлівейшы документ у іх жыцці – пашпарт грамадзяніна Рэспублікі Беларусь. Сегодня у меня очень насыщенный день. Я вступила в БРСМ, а также сегодня я получаю паспорт, что является для меня очень почетно на сцене с такими же, как и я, умными детьми. Я участвую в различных конкурсах, принимаю активное участие в жизни школы, также участвую в олимпиадах по биологии, по белорусскому языку и занимаю по ним места. Я очень волнуюсь и переживаю, потому что я здесь не только один со своего класса, но и один со всей школы. И мне на глазах у всего района будут вручать паспорт. Паспорт – основной документ гражданина Республики Беларусь. Я горд носить имя гражданина Республики Беларусь. Гэты момант стаў важным этапам у жыцці маладых грамадзян, якія цяпер могуць ганарыцца сваёй прыналежнасцю да Рэспублікі Беларусь. Усе ўдзельнікі цырымоніі атрымалі не толькі дакумент, але і напамін пра адказнасць і гонар быць грамадзянамі сваёй краіны. Падчас імпрэзы неаднаразова падкрэслівалася, што Канстытуцыя – гэта не проста дакумент, а фундамент дзяржавы, які забяспечвае правы і свабоды грамадзян. Свята суправаджалася выступленнямі маладых талентаў і народных ансамбляў раёна і завяршылася феерычным флаг-шоу.